Агата. Помню, шла я да ратушы хутка, паглядзець, як граць ведзьмакі. Толькі чую, гукае марудка: «Бач, Агата, красунчык які!» З удуменні маруднай хадою, увабраны ў шалом залаты, ехаў ён на кані саматою, а прыгожы, як Юры святы. Шмат адгэтуль мінулася часу. Ах, калі бы ізноў павідаць і каня, і ўбранства пакрасу, і знаёмую сэрцу пастаць. Я сяджу дзень за днём у аконца, ды праду, а прыкрылы кужэль, і гудзіць, усё гудзіць вераценца, як у полі далёкім мяцель. Ах, чаму я, нашто змарнавала так свае маладыя гады? Ах, чаму я, нашто не спытала, хто ён гэткі і едзе куды? Толькі б зведаць, і з воску фігуру я найменнем яго ахрышчу, выйду ночы на поле ў буру і закляцце сваё напушчу. І праз свіст, праз гудзенне вятрыска, цераз шум прыдарожных ракіт я пачую так блізка гук знаёмы ад конскіх капыт. Не забыць мне, што спасенне трачу, што душу варажбою гублю, але знаю, яго я пабачу і нарэшце скажу, як люблю.